Мікола Статкевіч, 25 гадоў за выняткам часу, праведзенага ў турме, штогод 8 траўня прыходзіў на вайсковыя могілкі, каб ушанаваць памяць загінулых савецкіх жаўнераў. Пра гэта палітык напісаў на сваёй старонцы ў Фейсбуку. Цяпер, паводле Статкевіча, яго за ўскладанне кветак хочуць прыцягнуць да адказнасці. У допісе Статкевіч прапанаваў звярнуць увагу на тое, што Александр Лукашенко не ходзіць на магілы савецкіх жаўнераў. 8 траўня разам з аднадумцамі лідара Беларускага нацыянальнага кангрэсу Мікола Статкевіч прыходзіў на вайсковыя могілкі ў Менску, ды ўсклаў кветкі да магілаў савецкіх салдат, якія загінулі пры вызваленні Беларусі ў 1944 годзе. Тэму абмяркоўваем, уласна, з Міколам Статкевічам, які зараз знаходзіцца з намі на відэасувязі з Менску. Добрый вечар, спадар Мікола. Добрый вечар. Распавядзіце, калі ласка, нашым гледачам, якую справу распачынаюць супраць вас у звязку з гэтым ушанаваннем памяці салдатаў? Ну, дзякуй Богу, пакуль адміністрацыйную. Я атрымаў вось такую паперу з савецкага рауса, падпісаная выконуючым абавязкі начальника рауса с подаром полковником Камолой. И он сама фигуруе ў другім документе. Есть протокол дададзены да супроводжання сферы. Ён тут у якасці сведкі. Я его 8 траўня на вайсковых могілках не бачыў. Во-первых, написано, что я действую по адміністрацыйнае правапорушэнне, и материалы по яго уже накіраваны в Советский суд. Так что я чакаю цяпер по абвестку ў суд, хаця чамусь яны мяне не уведомляюць, так бы мовіць, афіцыйна і персанальна, і судзяць без гэтага. Мабыць, зараз так здарыцца. Спадар Мікола, можаце агучыць, калі ласка, яшчэ раз, у чым вас абвінавачваюць, бо трошкі сувязь нас падводзіць? Мяне абвінавачваюць у тым, што я удзельнічаў у несанкцыянаваным мітынгу на вайсковых могілках, як там написала, выступал з выкарыстаннем бела-чырвона-белага сцягу. Там сапраўды быў наш нацыянальны сцяг, толькі не ў мяне ў руках. І я сапраўды там выступал, каб ушанаваць памяць жаўнераў, якія там ляжаць, і таксама каб абвясціць хвіліну маўчання. Мы 25 гадоў гэта рабілі, вось упершыню аматара Гітлера парвала. І для кого не з'яўляецца сакрэтам, што спадар Лукашенко, калі ён яшчэ быў крышку там як маладзейшы і шчырэйшы, в интервью немецким журналистам сказал, что у пэўнай ступені Гитлер для яго з'яўляецца узором. Ну і, мабыць, гэта адбіваецца на яго стаўленні на тых жаўнерах, дзякуючы якім гітлерскому рэжыму прыйшоў канец. Ён ніколі не ходзіць на магілы, толькі да помніка на пустым месцы. Ну а зараз уже пачаў караць тых, хто ходзіць, каб ушанаваць памяць загінулых савецкіх салдатаў. Спадар Мікола, гэта гісторыя з Лукашенко мела месца, але ці вам не падаецца, што на афіцыйным узроўні ўсё ж такі роля Савецкага Саюзу у вайне ушаноўваецца з вялікім піетэтам? То можа Лукашенко ўсё ж такі, ці вы ўпэўнены, што гэта скіравана менавіта супраць ушанавання памяці савецкіх салдатаў, ці проста можа гэта далейшы вось такі ціск на актывістаў, на сумесныя акцыі памяці, акцыі пратэсту, якія ўлады проста не разделяют для себя? Ну, ведаеце, можна знайсці багата нагодаў для ціску персанальна на мяне. Вось зараз, як зноў там дом зносяць, вось рэшце зараз, як высвятляецца, там катавалі аднаго з маіх паплечнікаў, каб знайсці, дзе там знаходзіўся пред 25 сакавіка. Другога збілі, спрабуючы выціснуць з яго звестку ўжо пра нумар кватэры. Шмат у іх спосабаў сродкаў. Але вот тое, гэта некая дэманстрацыя, тому што фармальна можна там да камянёў, там да абеліскаў хадзіць там і празаць зброяй, але ў гэтым няма спачування. У гэтым няма памяці сапраўднай, схілення перад подзвігам і смерцю мільёнаў людзей, якія загінулі, каб Гітлер не перамог. Я думаю, што ўсё ж такі, мабыць, у глыбіні душы у гэтага чалавека сапраўды кумір Гітлер, ён сапраўды баіцца і ненавідзець тых, хто можа яго, як Гітлера, некалі прыбраць, і гэта прорываецца ў падсвядомых такіх кроках. То бок вы лічыце, што ўсе святкаванні на 3 ліпеня, на 9 траўня, гэта ўсё на паказ? Гэта пампезны спектакль, які не мае нічога агульнага з ушанаваннем памяці мільёнаў і мільёнаў забітых. Гэта трагічныя даты.
бо я не ведаю нават параўноўваць там колькі за аднаго забітага захопніка жыццяў паклалі мы ў адказ. Але гэтыя людзі, яны не вінаваты ў бездарным сталінскім кіраўніцтве. Яны пайшлі і загінулі. І іх трэба памятаць. І калі ў нашай традыцыі, калі пра чалавека хочуць узгадаць, да яго ідуць на магілу. Кладуць кветкі, маўчаць, што мы робім штогод. А не гэтыя памбезныя заявы з наездамі на сваіх апанентаў, а потым якаюць парады старой савецкай зброі. Это іншыя рэчы. У гэтым няма шчырай памяці, няма шчырага спачування, няма шчырай болі. Для мяне гэта вайна, яна сапраўды, это асабістая трагедыя для маёй сям'і, таму што майго дзеда забілі на вачах сям'і, дзеда па бацьку. Брат майго бацькі загінуў на вайне, ледзьве не забілі бацьку. І ён да 17 год пашоў добраахвотнікам на фронт, толькі дзякуючы гэтаму ацалеў, бо у старэйшых кінулі пручні на кулямёты, і з яго аднакласніка ў жыцці не засталося жывых нікога. Это страшная дата, але ў гэтага чалавека вы хоць бачылі там, хоць вы самі паглядзіце, хоць кроплю спачування вы ўбачылі, то ніводна разу не прыйшоў да магілы. Для яго гэта нагода нешта сказаць, некая ідэалагічная там барацьба супраць апазіцыі, супраць нас, у каго родныя там загінулі. Я не ведаю, хто яго загінуў там, хто яго родныя. Это безумоўна бяда, што не ведае іх. Але для яго это не асабістая трагедыя, гэта відавочна. А нагода для палітычнай барацьбы нават у гэты дзень. Спадар Мікола, напэўна, у Лукашэнкі ёсць іншыя мэты, чаму ён так усё ж такі пампезна святкуе дзень перамогі, не толькі каб нешта ў піку апазіцыі зрабіць. Навошта ён гэта робіць вось так? Ён хоча прадставіць нас як нейкіх там паплечнікаў фашызма ці што. Хаця я казаў, што на персанальнай нашай гісторыі нашых сем'яў не сведчаць разваротна. Яму ж трэба супраць нас нешта сказаць. Вот ён і абапіраецца, спрабуе скарыстаць гэтую траўму, жудасную траўму, якую пацярпеў наш народ, ваенную траўму. Ён скарыстоўвае супраць нас усё. У гэтага чалавека няма ні гонару, ні сумлення. Ён хлусіць, кладзе руку на сэрца і хлусіць, гледзячы ў вочы ўсім. Як і ў гэты дзень. Але 9 мая ўжо не было ніякага шэсця традыцыйнага, дзе там нейкіх ражаных перапарналі у ветэранаў. Ветэранаў ўжо амаль не засталося. Бо ён напалохаўся толькі нашага ўзгадвання пра тое, што мы можам выйти таксама на плошчу ў гэты дзень. Дык от 3 ліпеня мы выйдзем. Міхай святкуе ці не святкуе свае папезныя тыя самыя акцыі ладзіць або ў Драздах, або дзе-небудзь там на ўскраіне Мінска. А што канкрэтна, спадар Мікола, вы плануеце 3 ліпеня? Бо ўсё ж такі вуліцы будуць заняты вялікімі святкаваннямі. Што можа атрымацца ў гэты дзень? Якая акцыя пратэсту? Як яна можа выглядаць? Гэта не акцыя пратэсту будзе. Гэта акцыя і ушанавання, і акцыя вызвалення ў пэўнай ступені. Бо ў нас гэты чалавек забраў у ветэранаў свята, і ва ўсіх нас дзень вызвалення. Сапраўды, вельмі трагічную і святую для нас дату. Ён замяніў некім днём незалежнасці невядома ад чаго. Вы ведаеце, ад чаго незалежнай стала Беларусь 3 ліпеня 1944 года? Она стала незалежнай краінай. Як это нарадзілася ў гэтай галаве? А ведаеце чаму? Таму што ён рыхтаваўся да здачы нашай незалежнасці. Ён хацеў гэту дату нашу зганьбіць. Ён зганьбіў дзве. І дзень вызвалення, і дзень незалежнасці. І зараз, па сутнасці, атрымоўваецца так, што Беларусь знаходзіцца пад унутранай акупацыяй рэжымам на чале з прыхільнікам Гітлера. І Беларусь зноў трэба вызваляць. І трэба вызваляць ад унутранай акупацыі, пакуль яна не стала знешняй. Таму што, калі што, ён нас здасць. Ён быў гатовы нас здаць у 90-х, вельмі лёгка. І зараз пры ён нас вельмі лёгка здасць. Таму супраць унутранай акупацыі і каб перашкодзіць знешняй акупацыі, за вызваленне Беларусі ад гітлераўцаў і за вызваленне тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў зняволенні. Вось гэта будзе наша акцыя. Але я крыху раскрываю папярэднія планы, таму што мы абмяркоўваем гэта пакуль у БНК, у пятніцу адбудзецца рада БНК, будзе прынята канчатковае рашэнне, але многія мае калегі падтрымоўваюць такую пазіцыю. Зразумела, спадар Мікола, вы кажаце здаць. Вы нейкую пагрозу бачыце для незалежнасці Беларусі, бо ўсё ж такі неаднаразова Лукашенко, наколькі можам верыць яго словам, казаў, што незалежнасць для яго важней за ўсё. Ён казаў вельмі шмат чаго. Казаў, што мы там і рускі адзіны народ, што мы павінны аб'яднацца ў адну дзяржаву,
что он готов на коленях пасти у Москву, покуль мы в 90-х, у 99-м году не спынили его. Так напалохался, что сидел в этом бункере, а вылез и почал размовлять как патриот. А зараз знову може, вот это учение, поглядите. Того ж там не нам. У нас у Конституции написано, мы пнемся до нейтрального статуса. Нам чужие войски на нашей земле не потребные. Тем больше войски одних з боков з конфлікту. Неважно які. З того боку чи з того. Нам у этой конфликты лазить не треба. Хопить, налазились. Апошняя война треть забили. Нам гэтыя союзы нічога не даюць. Беларусь павінна быць нейтральнай і павінна не мець на сваёй тэрыторыі чужых войскаў. Бо яны могуць отак зайсці, а потым не выйсці. По гэтаму там я не ведаю, што там. Ці папалохаюць, ці там яшчэ пару мільярдаў паабяцаюць. Гэты чалавек, я ж кажу, ён так лёгка мяняе сваю пазіцыю, то за незалежнасць, то супраць, потым зноў супраць, потым зноў за. Тут уже веры ніякай нема. Мы павінны вярнуць дню вызвалення яго сапраўдны сэнс і даць новы сэнс, і таксама абараніць незалежнасць. Спадар Мікола, вось апошнія некалькі акцыяў улады спрабавалі вас, ну і удала спрабавалі вас ізаляваць ад гэтых акцыяў. Ці адчуваеце зараз ціск на сябе? Вы ўжо ўзгадалі некалькі момантаў на вашых паплечнікаў, ціск, нейкі кантроль за вамі цяпер? Ці можа ён узмоцніцца ў будучым? Як вы бачыце гэтую сітуацыю? Ведаеце, на жаль, ну, гэта сапраўды так ёсць. Напярэдадні двух апошніх акцый мяне арыштоўвалі. Першы раз, калі я спрабаваў перайти на нелегальное становішча, каб трапіць на акцыю, пацярпелі двое маіх блізкіх паплечнікаў. Адзін іх, Сергей Кунцавіч, знаходзіцца дагэтуль у СІЗА. І ён перадал паведамленне на свабоду аб тым, што яго пасля затрымання катавалі электрошокерам, каб даведацца маё месца знаходжання. Другого, Сергея Кулініча, збівалі, каб спрабаваць даведацца ўжо нумар кватэры. Яго высачылі, нумар дома, дзе знаходжуся, ён выйшаў адтуль. Ну, а потым па-іншаму неяк даведаліся. Зараз, перад 1 траўня, зноў просто на вуліцы схапілі, суткі мае таксама родныя не ведалі, дзе я знаходжуся. Тады 3 сутак, зараз уже суткі. Потым прызналіся, што я там на акрэсе, на турме іхняй адміністрацыйнай знаходжуся. Я не ведаю, што будзе 3 ліпеня. Але 1 траўня іншыя лідары Беларускага нацыянальнага кангрэса заклікалі людзей, і акцыя адбылася годна, адбылася ў цэнтры Мінска. Я думаю, што людзі ўжо зразумелі, што не трэба ускладваць спадзяванні толькі на аднаго чалавека. Трэба спадзявацца на сябе, на сваю годнасць і сваю мужнасць. Таму што нам дзецца няма куды. З гэтым чалавекам уже нармальнага жыцця не будзе. Ён як камень тут валяецца пад нагамі нашай краіне, не прайсці нам далей. Калі хочам нармальнага жыцця, прыйдзецца рызыкаваць, прыйдзецца выходзіць. Я упэўнены, што калі яны нейтралізуюць нават мяне, я, на жаль, не магу гэтаму перашкодзіць. А тащыць сабе аховы, каб з міліцыяй біліся, а потым іх папасажалі, я таксама не хочу. Бегаць ад іх, ну, ведаеце, занадта дорага это абыходзіцца, гэтыя схованкі для маіх паплечнікаў. Але нават калі такое адбудзецца, я упэўнены, знойдуцца людзі, якія годна прыйдуць у цэнтр Мінска і патрабуюць вызвалення Беларусі. І запатрабуюць недапушчэння новай акупацыі, спыніць унутраную акупацыю, не дазволіць знешняй акупацыі. Гэта будзе лозунг дня вызвалення. І таксама, безумоўна, вызвалення тых, каго катуюць зараз у СІЗА КГБ. Я ўпэўнены, катуюць. Цяпер я ўжо маю для этого дакументальны доказ.